які служаць у Ракаве. Вітаю вас, хвала Хрысту. Навекі вечныя. Я вельмі дзякую за гэтае запрашэнне мяне сюды ў студыю на гэтую праграму. Скажу шчыра, калі атрымаў запрашэнне, я быў за мяжой, і я адразу згадзіўся, але сказаў, што калі Бог на гэта дазволіць. І вось Бог дазволіў мне сягоння быць разам з вамі ў гэтай студыі, ну і распавясці тое, што мне будуць пытаць, тое, што буду лічыць патрэбным сказаць пра сваё пакліканне на гэтым шляху да святарства. Ну і як вы памятаеце, наша праграма яна такая спецыяльная, то бок мы тут размаўляем якраз такі аб тым, з чаго зроблены святар, бо для таго, каб стаць святаром, чалавек павінен быў прайсці ну, канешне, фармацыю святарскую і навучанне, але ж дагэтуль ён яшчэ нарадзіўся і нарадзіўся ў пэўнай сям'і, і ў сям'і гэтай, магчыма, былі пэўныя традыцыі, якія таксама паспрыялі. Таму давайте адразу вернемся ў дзяцінства. Адкуль вы паходзіце, ксёндз Змітрый? Паходжу я са звычайнай, нармальнай сям'і. Трэба дадаць сям'і каталіцкай, дзе мы з дзяцінства мелі магчымасць назіраць за жыццём католікаў. Хоць гэта былі часы на пачатку Савецкага Саюза, калі быў пераслед веры, але нашыя бацькі, мама і тата, яны паходзілі з каталіцкіх сем'яў. І таму мы мелі магчымасць захоўваць традыцыі каталіцкія, хрысціянскія, з дзяцінства ведалі пра Пана Бога. Мы так былі больш, можа, звязаныя з бабуляй і дзядуляй з мамінага боку. І вось там, у гэтай сям'і, дзядуля быў вельмі веруючы. Дзядуля наш, ён маліўся, меў шмат малітоўнікаў, ну, вядома, на польскай мове, але ён спеваў сам спеваў гадзінкі, розныя нешпары, ютрані. Мы гэта слухалі, мы ў гэтым не прымалі ўдзелу, але мы ведалі, што дзядуля моліцца. І ён ніколі не прапускаў святую імшу. Дзядуля і бабуля пражывалі з мамінага боку у мясцовасці Лазічы. Гэта цяпер парафія у Вудзіла Глыбоцкага раёна. Бабуля і дзядуля з боку таты пражывалі ў Квачах. Гэта сягоння Канстанцінаўская парафія, таксама Глыбоцкага раёна, это ўсё Віцебская вобласць. А самі мы жылі ўжо ў горадзе Глыбокае, і там свая парафія. І вось касцёлы ў ваколіцы былі зачыненыя, але касцёл у Глыбокі быў адчынены, і таму дзядуля кожную нядзелю ехаў у касцёл. Для нас гэта быў такі вось прыклад таго, як хрысціянін, католік прымае ўдзел у жыцці каталіцкага касцёла, што для яго было немагчымым, каб прапусціць святую нядзельную імшу. У той жа час, калі я казаў, што касцёл у Глыбокім дзейнічаў пастаянна, быў адчынены, але зазвычай на святы ў нядзелю мы праводзілі час на вёсцы, альбо ў Лазічах, альбо ў Квачах, і там касцёла не было. Калі былі ў Лазічах, то найбліжэйшы касцёл быў у Вудзіла, але ён быў зачынены на той час. Там было склад зерня. І таму мы не мелі магчымасці быць у касцёле самі, але ў нас была звычай роўна о 12 гадзіне, каб маліцца на ружанцы. І мы усе, хто былі дома, станавіліся на калені, бралі ружанцы і маліліся ружанец. І сярод прысутных выбіралі, хто будзе ксяндзом. Так называлі, хто будзе ксяндзом. Ксяндзом быў гэта той, хто пачынаў малітву. Хто маліўся «Вітай, Марыя», мы ўжо адказвалі «Святая Марыя» і так далей. Вось. І там пастаянна была малітва. І калі ўжо памолімся, гэта ўжо для нас лічылася як удзел у святой імшы, то тады ўжо маглі там ісці, забаўляцца і святкаваць. Вядома, не працаваць у нядзелю, але забаўляцца, адпачываць у гэты дзень. А хто звычайна быў ксяндзом? Дзецям магло такое трапіць? Так, траплялася старэйшым. Там могла быць наша мама, хтосьці з нас мог быць. Там уже неяк так само па сабе выбіралася, хто будзе ксяндзом. Там не было ніякага такого правіла. Хто ўжо ўмеў сам маліцца, мог так добра прамаўляць гэтыя малітвы, то і мог быць ксяндзом. Праўда, з часам, калі ўжо пачалі адчыняцца касцёлы, і мы пачалі ўжо бачыць святароў больш, то перад апошні брат, то ён мог так апранацца у святара, і это ўжо пасля малітвы яшчэ і камунію пячэнькамі круглымі ўдзяляць. Бо я не сказаў, што у нас у сям'і, у мамы і таты 5 хлопцаў, 5 сыноў.
Вось. Таму у нас такая сям'я была вясёлая. І я лічу, што у нашай сям'і мы ніколі не былі самотнымі, таму што у нас было заўсёды шмат. Мы маглі і ў кватэры ў горадзе ў футбол пагуляць, і хованкі арганізаваць самі. Нам хапала, мы заўсёды былі побач адзін з другім, не былі ніколі самотнымі. Нават часам шукалі такой магчымасці пабыць дзесьці адныя ў цішыні. Я так усё узгадваю, што любіў у Лазічах, у бабулі сесці на лавачку, калі ўжо сонца сядала, і гэта так там у сторону захада сонца прыгожа садзілася на поле, і так любіў там сесці, глядзець на тае сонца і разважаць так у такой самоце. Аб чым марылі? Вось падчас такіх самотных разважанняў. Марылася? Марылася. Ну, гэта як успамінаю, ты быў малы тады, що розныя мары былі там, розныя мары былі. На той час, пэўна, не было такіх мараў яшчэ пра святарства. І, можа, увогуле так не было такіх планаў на далейшае жыццё. Так, вось такія дзіцячыя, можа, якія роздумы былі. А жыццё падавалася доўгім? Ну, то так думаеш аб гэтым? Колькі мяне яшчэ чакае? Так, конечно, гэта заўсёды, што я яшчэ малы, ўсё яшчэ перада мною, так вось здавалася, што ніколі школа не закончыцца, ніколі дзяцінства не пройдзе. Вось так успрымалася жыццё, якое было. А вось вы, дарэчы, якім нумарам былі брат? Брат нумар які? 2. Нумар 2. Я нумар 2, так. А колькі паміж вамі розніца старэйшы і малодшы? Са старэйшым у мяне розніца 3 гады. З наступным братам, дарэчы, гэта ксёндз Александр, канонік пробашч у парафіі ў Вілейцы. З ім у мяне непоўных 2 гады розніца. А ўжо пасля ад наступных братоў кожны мелі там па 5 гадоў розніцы. То такім чынам, што заўсёды мы былі перш са старэйшым братам, пасля ўжо дарастаў наступны, пасля нараджаліся наступны, мы ўжо там дапамагалі маме, мы там умелі і пеленаць, і карміць гэтых дзяцей, даглядаць, всё там мы умелі, бо трэба было дапамагаць. У вялікай сям'і бацькі працавалі, а дапамога павінна была быць з нашага боку ўжо як дзяцей. Ну, браты з задавальненнем удзельнічалі ў касцёльных мерапрыемствах. То бок не было такого, не хачу гуляць. Ну, усе разам, я маю на ўвазе і вас таксама, канешне. Тут працэс, тут такі быў працэс, напэўна, у рэлігійным жыцці кожнага з нас. Бо, як кажу, што нарадзіліся мы ў Савецкім Саюзе, дзе быў ціск на касцёл, і асабліва, калі ўжо мы пашлі ў школу, то гэты ціск быў адчувальны, таму што у горадзе Глыбокае быў касцёл, які дзейнічаў, і быў святар. А там, дзе быў святар, дзе дзейнічаў касцёл, ціск быў найбольшы, каб папросту людзей не дапусціць да касцёла. Па-іншаму, калі людзі жылі ў нейкай мясцовасці, дзе касцёла не было, то яны, калі ехалі да касцёла, то выбіралі чужую нейкую парафію, дзе іх ніхто не ведаў, і там яны звычайна прымалі ўдзел. А ў гэтым горадзе, дзе ёсць касцёл, дзе ты жывеш, то і настаўнікі ўсе цябе ведаюць, і таму стараліся вось так не дапускаць да касцёла дзяцей. І гэта была такая прапаганда моцная. Тыя, хто да касцёла хадзіў, стараліся так прыніжаць заўсёды. Ім было вельмі цяжка ў школе. Непрыемныя сітуацыі так успамінаюцца у адносінах да дзяцей. Крышку было там і да нас. Вось. То так старэйшы брат, можа, ён так ужо пачынаў з мамай дыскуціраваць адносна веры, калі казалі, што трэба пайсці ў касцёл. А я заўсёды хадзіў у касцёл, быў у споведзі, у камуніі, але ўсё ж такі прапаганда школьная, дзе неяк тлумачылі мовай навуковай, ўсё ж такі прамаўляла да чалавека маладога, бо мама, тата простыя людзі, яны не ўмелі нам растлумачыць, і таксама не было ні катэхезы, не было магчымасці сустрэцца бліжэй са святаром, который мог бы растлумачыць так ужо падрабязна, індывідуальна, ці з іншымі людзьмі. І таму мы верылі, таму што гэтую веру бачылі ў дзядуль, бабуль, у бацькоў сваіх, і таму мы таксама гэта практыкавалі. Я, наколькі памятаю, то ніколі такога бунту ў мяне не было. Быў нейкі час крышку страху перад тым, каб хадзіць у касцёл. Таму я казаў, што ўсё ж такі пераслед быў, і было так непрыемна і шкада гэтых дзяцей, которых высмейвалі, маглі так на лінейцы вывесці, паказаць, што вось ён у касцёл ходзіць, а там дрэнна вучыцца, нешта не так, кого не атрымліваецца. Вот паказвалі, што хто ў касцёл ходзіць, яны такія ўсе іншай катэгорыі людзі.
Вось і таму ну у них быў страх перад вось каб і цябе такую сітуацыю не паставілі, але неяк мы ўсе у сям'і вучыліся добра, у ўсіх нас былі добрыя паводзіны і да нас такіх прэтэнзій большых не было. Ну хоць былі такія сітуацыі, это вельмі добра памятаю. Быў я можа ў класе 5 і у нас тады памёр заслужаны святар, які працаваў у Глыбокім, ксёндз Францкевіч. Гэта святар заслужаны, ён прайшоў таксама пераслед, быў у лагерах савецкіх, калі вярнуўся, то працаваў у Глыбокім. І вось калі ён памёр, то гэта быў, калі я не памыляюся, 1985 альбо 4 год, і на яго пахаванні адбылася маніфестацыя веры. У Глыбокім вельмі шмат католікаў, людзей веруючых, таксама навакольныя вёскі, там, дзе асабліва дзе былі касцёлы, і былі зачыненыя касцёлы, яны ўсе прымалі ўдзел у літургіі ў Глыбокім. І вось на пахаванні гэтага святара была маніфестацыя веры. Сабралася вельмі шмат святароў, вельмі шмат людзей веруючых. І мы ішлі ў працэсіі ад касцёла, ад на могілкі, якія, ну, крышку так ёсць адлегласць, і ішлі па гораду, людзі веруючыя, і нам не забаранілі, таму што гэта было пахаванне, на пахаванні можна прымаць удзел. Вось. Ну, але вядома, тады за намі назіралі, хто быў на гэтым пахаванні. І на наступны дзень, гэта быў май, і традыцыйна ў школе адбываўся турслёт. І мы, ўся школа, пастроіліся перад школай у калону на турслёт. Ну і тут адзін з настаўнікаў, такіх спецыяльных працоўнікаў, так ішоў, шукаў, знайшоў мяне. Я тады малы быў, я не знаю, у 5 класе мне, можа, гадоў было 10-11, можа. Ну ён так мне выхапіў так моцна з калоны. А ты быў учора у касцёле ў працэсіі? Кажу, быў. І будзеш мець праблемы зараз. І да класнай настаўніцы. Але класная настаўніца была такая ў парадку, і ён адразу вось зрабіць за ўвагу тут, пакараць і так далее. Ну, кажа, але за што? Ну, ён вось быў у касцёле, так ён ж і ў школе быў. А сапраўды, я быў у школе да канца ўсе ўрокі, і такі быў расклад, што паспеў нармальна на гэтае пахаванне, як бы некага парушэння не было там. І, ну, такі большых не было наступстваў майго ўдзелу ў этой святой імшы. Але заўсёды, калі ў касцёл ішлося, то быў гэты страх такі, каб не сустрэць кагосьці. Сустракаў іншых, якія былі ў касцёле, настаўнікі дзяжурылі, але яны ніколі не рабілі пасля праблем з гэтым. Яны былі на дзяжурстве, вось, але не рабілі праблем. Вось адзін такі выпадак, адзін чалавек, который ўжо калі яму трапішся, тады маглі быць нейкія праблемы. І вот тады быў малы, зусім малы яшчэ, але заўсёды мне такія былі думкі. Ну, чаму яны забараняюць у касцёл хадзіць? Вось гэта ў маёй малой галаве не змяшчалася. Чаму? Ну, што ў гэтым касцёле дрэннага кажуць? Каб былі добрымі, каб любілі Бога, каб любілі чалавека. І вот гэта я не мог зразумець. Таму, можа, мяне гэта не зняхвочвала, каб я далей ішоў у касцёл, таму што проста, ну, я не мог зразумець, я нічога дрэннага не раблю. Мае бацькі нічога дрэннага не робяць. Вучаць дабру, а таксама запрашаюць да гэтага удзелу выхавання дзяцей касцёл, каб і касцёл нас выхоўваў добрымі людзьмі. Вось. Былі аўтарытэты для вас у касцёле? Кагось яшчэ, ну, памятаеце там, хто асабліва прычыніўся к таму, як вы фармаваліся ў дзяцінстве? Ну так, я ўжо узгадываў святара Юза Францкевіч. Гэта быў, конечно, чалавек такая тайна і легенда. Не было магчымасці, каб там занадта падысці з ім, паразмаўляць, бо ён ужо быў і ва ўзросце, і хворы чалавек. Вось, але сама ягоная прысутнасць, ягоная цэлебрацыя святой імшы, гэта ўжо было многае для таго, што прыходзіў і маліўся ў касцёле. Пасля смерці святара Францкевіча у Глыбокае прыехаў ксёндз Владзіслаў Завальнюк. Ён быў нашым пробашчам. Ну, ўсё, гэта была ўжо тады такая рэвалюцыя у Глыбокім і для людзей веруючых, бо мы пачалі ўжо больш разумець, бо ксёндз Владзіслаў Завальнюк ужо мог так даступнай мовай і дапасаванай да менталітэту моладзі казаць пра Пана Богу, пра веру, пра святую імшу. І вось тады пачалося такое ўжо больш свядомы удзел у святой імшы, больш свядомая вера людзей у Глыбокім. Вось, то гэта, пэўна, першы чалавек, который так пачаў афіцыйна нас вучыць і навучна вучыць пра Пана Бога, пра веру, пра касцёл.
Вось. Ну, пасля лёс звёў са святаром Юзефам Булька, які працаваў у Мосары, працаваў у Вудзіла, там, дзе я ўжо ўзгадваў, дзе мы часта праводзілі выходныя дні. Вось. Ну, вось гэтыя святары ў асноўным. Ксёндз біскуп Кірыл Клімовіч, пазнейшы пробашч у Глыбокім, вось, таксама даваў добрае сведчанне веры, святарства, вось, працы святарскай. У які момант сталі ўзнікаць думкі аб тым, што я хачу быць такім, як яны? Колькі вам было прыкладна гадоў і аб чым вы думалі папярэдне? Кім стаць, напрыклад, калі вырасціш? Ну вось, кім стаць, у мяне заўсёды былі такія праблемы з гэтым выбарам, кім стаць. І я так падумываў, для мяне быў аўтарытэтам старэйшы брат. І ён вучыўся у Пермі, Расіі, на авіятэхніка. Ён быў ваенным. І вось это мне таксама хацелася быць ваенным. Мне яшчэ ў дзяцінстве казалі, ты такі маеш вредны характар, табе добра было быць у міліцыі альбо ваенным, так мне казалі. Так. І былі такія планы, але гэта такія былі, можа, не да канца сур'ёзныя. Можа, таму што проста не ведаў, куды мне ісці, кім стаць. І вось калі стаў бліжэй касцёла, а менавіта так бліжэй у касцёле я стаў пры ксяндзу Юзефу Булька у парафіі у Вудзіла, што, можа, так захапіла. Ён пачаў вельмі актыўна працаваць з моладдзю. Быў уже чалавекам ва ўзросце, але ён вельмі працаваў з моладдзю. І ён найперш арганізоўваў парафію ў Мосары. І вось там вакол святара Юзефа згуртавалася групка моладзі. Ну і сярод іх ужо сённяшнія святары. Гэта і ксёндз Антоній Клімантовіч, ксёндз Ян Крэмес, ксёндз Олег Мурзіч. Гэта вось першыя тыя, которые адказалі, што хацелі быць бы святарамі. І вось яны ўжо прыязджалі з Мосара ў Вудзіла, і яны ўжо былі для нас такія, ого-го, амаль што святары, хаця амаль што мае равеснікі. І вось мы ўжо парафія Вудзіла трошку былі такія не такія блізкія да ксяндза Юзефа, але ксёндз Юзеф так арганізаваў нас, што заўважыў нас. І ўжо на той час вот такія, можа, думкі і з'яўляліся. І я б хацеў быць таксама, як вось гэтыя хлопцы, так бліжэй святара, бліжэй алтара. Ну, хіба пан Бог пачуў мае думкі пра ксяндза Юзефа. І калі я аднойчы быў на споведзі у ксяндза Юзефа, ён мне за пакуту даў, каб я стаў міністрантам. І я прыйшоў у закрыстыю. Гэта, можа, быў мой 8 клас, дзесьці так было. І ад таго часу я стаў ужо бліжэй да святара. Ужо вось уліўся ў гэтую групку такіх блізкіх хлопцаў, міністрантаў, скажам, кандыдатаў у семінарыю, якія ўжо планавалі ісці ў семінарыю. Вось. І ад гэтага моманту пачалася, ну, такая больш цікавае жыццё, звязанае з касцёлам. Бо я ўжо казаў, што мы ўсе выхадныя, усе святы былі ў бабулі з дзядулей. Таму у касцёл, зразумела, прыходзілі ў Удзіла, а не Глыбокае. І мы былі ўжо гэтай моладдзю з гэтай парафіі. І ксёндз Юзеф, які сам паходзіў з Літвы, ён так арганізаваў моладзь, дзяцей, што вучыў не толькі пра Пана Бога і пра веру. Ён яшчэ адчыняў гарызонты на свет для нас. Помню, што мы там маглі так бачыць. Ён арганізоўваў для нас розныя экскурсіі. Ён вазіў нас на экскурсіі ў Літву, у Вільнюс. І мы малыя, такія, што нічого не разумелі, але ён нас вёз. Ён вазіў нас па касцёлу, паказваў ту прыгажосць, архітэктуру, чаго нас, ну, на жаль, у Беларусі не было на той час. Ён таксама нас, зараз узгадваў, мы такія малыя былі, а ён нас завёз на гэтую тэлебашню вільнюскую, там, дзе ёсць гэты рэстаран. Ён нас у гэтым рэстаране частаваў. Мы там круціліся ў гэтым рэстаране, аглядаючы ўвесь Вільнюс. Для нас это было такое, мы не ведалі, што такое ўвогуле існуе ў свеце, а нас, такіх малых, якім, можа, тут не можна і блізка падыходзіць да такіх устаноў, так нас шанавалі, афіцыанты нас абслугоўвалі. Просто вось для нас адчыняліся гарызонты, якім ёсць жыццё. Мы бачылі ўжо іншую культуру, і, вядома, і нам хацелася быць таксама такімі культурнымі. І мы гэтую культуру бачылі праз святара, ён нам яе паказваў.
Вось. І хацелася быць таксама як гэты святар, што вось так працаваць з людзьмі, што даўней думалі, што святар вось толькі ён там пра пана Бога ў касцёле, імшу, камунію і ўсё. А тут так святар блізка з людзьмі, вось так паказвае жыццё, якім можа быць жыццё, не толькі тое, якім ты сам жывеш, а якім жыццё можа быць, і што гэта захвочвае цябе жыць і дзяліцца гэтым з іншымі. Ну і ад якога моманту вы вось так свядома вырашылі ўсё пайду? Хачу вучыцца, хачу працягваць гэты шлях. Гэта мой быў, пэўна, пасля заканчэння 9 класа, калі я ўжо як узгадываў, пасля 10 класа, як узгадываў вось гэтыя хлопцы, старэйшыя міністранты, ішлі ў семінарыю. Тады іх трое было. Ксёндз Антоній Клімантович, ксёндз Ян Крэмес і ксёндз Олег Мурзіч. І вось яны собіраліся ісці ў семінарыю, і ксёндзу Юзефу была патрэбна дапамога, хто б мог там дапамагаць так актыўна, як яны. Бо ксёндз Ян Крэмес, напрыклад, будучы міністрантам, удзяляў святую камунію, і ксёндзу Юзефу была патрэбная дапамога, таму што ён на той час меў 6 альбо 7 парафій. Гэта было так, што ён так пачынаў у нядзелю, ці у суботу, ці ў свята зранку, і ён ехаў некалькі сот кіламетраў з парафіі да парафіі, і трэба дапамагчы і прачытаць Слова Божае. Ну і людзей было шмат да святой камуніі, таму вось ужо хлопцы свецкія, нават яшчэ не клерыкі, удзялялі камунію. І вось калі гэтыя хлопцы ўжо збіраліся ехаць у семінарыю, то ксёндз Юзеф неяк так мяне запытаўся аднойчы, памятаю, у парафіі удзела, у закрыстыі: «Ну дык што, пойдзеш ты ў семінарыю?» Я так не ведаю, што адказаць. Я адказаў слова «думаю». Я меў на ўвазе, думаю, ісці ці не ісці. Ксёндз Юзеф, который зразумеў адназначна: думаю ісці. І ўсё, я ўжо яго не папраўляў. І ад гэтага моманту, я ўжо так пачаў таксама думаць, як ксёндз Юзеф. І пасля гэтага ксёндз Юзеф атрымаў дазвол на той час ад арцыбіскупа Тадэўша Кадрусевіча, каб я мог удзяляць святую камунію. Вось, і увесь 11 клас я кожную нядзелю зранку прыязджаў да ксяндза Юзефа ў Мосара, і дзе мы пачыналі з ім раніцай ехаць ад парафіі ў парафію. Я чытаў Божае Слова, удзяляў святую камунію, ўжо быў такі, скажам, як клерык, я ўжо адчуваў нават клерыкам нулявога класа, нулявога курса. Вось. І ўжо, напэўна, і рыхтаваўся. На гэты момант я ўжо пачаў рыхтавацца і думаю, што я, напэўна, пайду ў семінарыю, што, можна, калі што здарыцца, калі думкі памяняюцца, але ўжо ішоў менавіта ў гэтым напрамку. На той момант не страшыліся гэтай думкі, што стаць святаром? Было радасна, не было страшна? Не было страшна. Мне вельмі падабалася. Мне вельмі падабалася вось такі стыль жыцця святара, які я бачыў у ксяндза Юзефа. Вось. Ягоны падыход да людзей, ягоная актыўнасць. Ён так умеў падысці да людзей, паразмаўляць з кожным чалавекам. Ён будаваў касцёл, проста аж не верыцца, ён мог у такім кароткім часе арганізаваць парафію, збудаваць касцёл. І гэта ўсё ён рабіў праз тое, што ішоў з адкрытым сэрцам да людзей. І заўсёды браў нас з сабой. Мяне браў з сабой. Ідзе да некага начальніка, там, прадседателя ці якога дырэктара. А я малы, бо я ў 11 класе меў 15-16 год, то браў, это ж на сённяшні момант, разумеем, такі малы, не? А ён браў: ідзеш, всё, ты клерык, ідзеш. Хоць не быў клерыкам, ідзеш, і ўсё. І заўсёды прадставляю, вось гэта мой дапаможнік, які дапамагае мне, вось заўсёды. І я бачу вось гэта размовы, гэтыя кантакты ксяндза з людзьмі, якія мелі ці ўладу, ці якія папросту былі патрэбныя і дапамагалі у жыцці парафіі таго альбо іншага рэгіёна. Вось. І я так разумею, што бацькі не былі супраць таго, што вы абралі шлях святарства, так? Бацькі не былі супраць, нават думаю, што і радыя. А гэта асабліва таму, што нас много. Так. Адзін пойдзе не страшна, і другі пашоў тоже не страшна. Вы былі першым, хто вырашыў з сям'і пайсці ў святары? Ці ваш брат вас апярэдзіў? Я не зразумела, хто з іх быў першым?
першы я пачаў першы. думаць, бо брат Александр, ён маладзейшы ад мяне амаль на 2 гады. Так, вось ён маладзейшы. Ён маладзейшы, так. Ён маладзейшы, і таму ён заўсёды быў пры касцёле, вельмі актыўны таксама, але ён ужо так стаў пры касцёле быць углыбокім. І ён такі ўжо, скажа, больш вучань ксяндза біскупа Кірыла Клімовіча, бо ён там быў больш міністрантам, там катэхізацыю праходзіў у горадзе Глыбокае, быў такім там актыўным міністрантам і маладым чалавекам пры парафіі. Ну, а вы з братам неяк абмяркоўвалі гэтыя планы, што я вось хачу ў семінарыю, а я таксама, можа, пайду. Як гэта ў вас паміж братамі адбывалася? А не, мы просто ішлі, выбіралі шлях, а іншы глядзеў, мог ісці шляхам старэйшага брата, мог ісці маім шляхам. Такога, каб размаўляць, не. Так, казаў, што і мне падабаецца, і я, пэўна, пайду. Некае такое, а каб там неяк планаваць, што як мы там будзем разам, ці там будзем святарамі, не, такога не было. А можа, таму, што мы бачылі, якімі трэба быць святарамі, просто мы бачылі, што як нашыя настаўнікі, тыя святары. Так. Ну, давайте тады ўжо пераедзем у час семінарыі. Распавядзіце, калі ласка, пра сваю вучобу, пра гэты перыяд. Можа, яшчэ крышку вярнуся да семінарыі, каб пасля перайсці да семінарыі. Давайте. Гэта моя першая сустрэча з семінарыяй, як адбылася. Гэта было на пачатку майго 11 класа, калі вось гэтыя старэйшыя сябры з Мосара ехалі ў семінарыю ўжо, паступіўшы, ехалі там навучацца. І там ксёндз Юзаф Булька арганізаваў 2 машыны, каб ехаць у Гродна, і казаў, што вось там хтосьці зможа паехаць з моладзі, бо былі месцы, зможа паехаць, паглядзець Гродна, паглядзець семінарыю і суправадзіць вось гэтых кандыдатаў у семінарыю. І лёс выпаў так, вядома, на мяне, бо я там ужо быў такі пры працы ў ксяндза Юзафа, і яшчэ быў са мной хлопчык, ён таксама закончыў школу з Новаполацка, і я ўжо слаба памятаю, прыехаў да бабулі з дзядуліці ў наш рэгіён, пазнаёміўся з ксяндзом Юзафам, і тоже меў такія намеры паступаць у семінарыю. І таму мы з ім разам паехалі вось у Гродна. Калі мы прыехалі ў Гродна, то гэта быў пачатак духоўнай семінарыі, бо гэта набіраўся першы курс, толькі-толькі адчынялася семінарыя ў Гродна. Семінарія яшчэ не была падрыхтаваная нармальна для пражывання, не было таксама нармальных там ні сталовай, ні тое, што патрэбна для навучальнай установы такого закрытага тыпу, як духоўная семінарія. І калі мы там прыехалі, то мы убачылі, што вось гэтыя кандыдаты, якія прыязджалі, а іх было вельмі шмат. Там на першы курс, пэўна, было нешта каля 50 кандыдатаў прыехала, але это былі хлопцы з Украіны, з Літвы, пэўна, з Грузіі, ведаю, таксама быў. Які гэта быў год? Гэта быў 1900, пэўна, 90-й, бо я ў 91-м пайшоў. Пасля заканчэння 11 класа вы вырашылі? Так. Адразу, то без перапынку? Так. А гэта яшчэ распавядаю, калі яшчэ быў у 11 класе, яшчэ год да семінарыі. І вось прыязджалі гэтыя кандыдаты ў тую семінарыю, а там быў ксёндз эканом, которому трэба было хуценька арганізаваць гэты першы быт прабывання гэтых студэнтаў, а там нічога не было гатова. Там трэба было і ложкі прывезці, і прыбрацца трэба было, усё зрабіць. І вось ён так камандаваў. Ён там ні з кім не знаёміўся. Убачыў, вы хто? Прыехалі ў семінарыю? Так. Сюда, быстро. І вось гэтых 3 кандыдатаў і нас, і мы пайшлі туды таксама, не? І тут ксёндз Антоній Клімантович кажа, дык вы ж не прыехалі ў семінарыю. І кажа таму ксяндзу, што вы слухайце, яны не прыехалі. А хто? Проста міністранты. То вы ідзіце. Але гэта ўсё было, як, ведаеце, такое, як у войску. Хуціка, каманда трэба зрабіць. І мы селі ў машыну, і гэта мой сябар, который быў са мною, нешта ён так скуліўся, так это. Я кажу, класна, як мне тут падабаецца. А мне не. Я, пэўна, не пайду. Я не ведаю, а мне вось гэта як у войску, потому што я крышку думаў ісці, быць ваенным, так. Мне это спадабалася. Такі вот стыль, хуціка, быстро, раз, стаў, пабежал, зрабіў, бо так трэба, не? І вось я, ад таго моманту я ўжо дакладна вырашыў, што я сюды прыйду. То бок голас паклікання ў вашым выпадку быў такім голасам камандным з войску?
Ну, это, пэўна, такое, што прыпечатала. Вось. Вельмі цікава, дарэчы. Так. Ну і давайте далей. Так, ну і пасля заканчэння 11 класу я паехаў здаваць экзамены, як зараз памятаю, пасля выпускнога бала, сустрэўшы рассвет, мяне пасадзілі ў аўтобус з глыбокага на Гродна, і я прыехаў у Гродна. Таксама нас на курсе было дастаткова шмат, нас паступала, там нешта каля 30 чалавек да наш. Это быў другі год існавання семінарыі, нас шмат сабралася. Было цікава сустрэцца з гэтымі, которые былі там клерыкі пасля першага курса, якія нас там уводзілі, паказвалі нам жыццё ў семінарыі. Было цікава таксама сустракацца ўжо са сваімі аднакурснікамі, якія там прыязджалі. Быў экзамен, я асабіста здаваў экзамен у нашага мітрапаліта арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча. Для мяне быў стрэс, але прайшло ўсё вельмі спакойна, і я здаў гэты экзамен, я паступіў у семінарыю. Вось. А былі тыя, хто не паступіў? Здаецца, былі. Ну, там розныя прычыны маглі быць, каб не паступіць там, вось. Было некалькі чалавек. Ну, і таксама вядома, што тыя, хто паступілі, калі пачалося навучанне, то адыходзілі, бо альбо хтосьці убачыў, што это не іх шлях, камусьці з навукай былі нейкія складанасці, але ўсё адно нас закончыла семінарыю больш чым 20 чалавек. Вось. Добры вынік. Добры, вельмі добры, так. Ну, навучанне ў семінарыі мне вельмі падабалася. Я ніколі, скажем так, не меў вялікіх праблем. Як у школе, ні з дысцыплінай, ні з навукай. Мне это ўсё так неяк досць добра атрымлівалася. А можа, таму, што яшчэ быў такі малады, бо я і ў семінарыю паступаў у 16 год. Бо я заўсёды быў і ў школе, і ў семінарыі самы малады. Бо так мама спешалась у школу адправіла ў 5 год. То я так і школу закончыў, у 16 год яшчэ ў семінарыю паступіў. Свае 17 год я святкаваў на першым курсе семінарыі. Я такі быў запалены, і навука мне это ўсё было цікава. І таму семінарыю успамінаю вельмі цудоўна. Бо семінарыі, вядома, зараз адрозніваюцца ад тых, якая ёсць сягоння семінарыя, бо мы семінарыю будавалі, рабілі ремонты. У нас было вельмі шмат працы фізычнай у семінарыі. Бо трэба было перабудоўваць, была фірма, былі тыя, хто там спецыялісты працавалі, але дапамагалі паднесці, падаць, скласці, разгрузіць, загрузіць. Гэта была праца клерыкаў, часам цяжкая была праца. Таксама ў семінарыі не было такіх добрых умоў для пражывання. Мы мелі комнаты, часам там нас было да 10 чалавек у адной комнаце магло жыць. Вось, это як сягоння камусьці распавядаеш, кажуць, ой, так гэта ж было складана. Так, было, можа, і складана, і не было вады гарачай пастаянна, альбо часам, памятаю, гарачая была, вельмі гарачы кіпяток, халоднай не было. Вось, і не было умоў такіх добрых. Але як для мяне, то усе гэтыя цяжкасці я узгадваю, як нешта вельмі прыемнае. Тое, што, можа, будавала, фарміравала, не давала расслабляцца. Вось гэтыя цяжкасці, і калі хтосьці пачынае скардзіцца сёння з клерыкаў, там штосьці не так, не гэта, кажу, ну, у нас так было. І я гэта зараз узгадваю з вялікай прыемнасцю, што былі гэтыя цяжкасці, што не было ўсё лёгка. А на ваше меркаванне, чаго яшчэ сучасным клерыкам у іх асяроддзі не хапае ў параўнанні з вашым? Можа, трошку чаго б вы дадалі туды? Можа, цяжкасцяў. Цяжкасцяў, так? Так. Ну, нас было шмат. І, можа, так, як я ўжо казаў, што і ў сям'і нас было шмат, што з намі там, ну, не цацкаліся. Усім павінна быць аднолькава, не? І таксама і ў семінарыі. Вас шмат. І таму старайцеся, каб быць лепшымі. Вось. Сягоння, можа, ўжо іншая сітуацыя, клерыкаў менш, і так ужо падыход такі больш індывідуальны. Там, калі ў каго штосьці не атрымліваецца, то там ужо такая апека, такая дапамога, нават, можа, і лішняя. Ну, гэта моя думка, можа, я памыляюся. Вось. У нас было па-іншаму. Мы выжывалі, нам трэба было выжыць. Калі ты памыліўся, калі ты ведаеш, памыліўся, то трэба было адказваць адразу. Там з табой не хадзілі, цябе не ўпрашвалі. Ты адказваў сам.
А сумневы на шляху семінарыста былі нейкія: «Ай, сыду, ай, хачу дамоў, ай, хачу быць авіятарам, міліцыянтам, ваенным ці яшчэ кем»? Ці не было? Ці проста ўжо вырашыў і ўсё, у добры шлях? Ну вось цікава, што можа не ўсе мне і павераць, але не было такіх сумніваў у мяне. Бо можа не было часу нават задумвацца. Ну бо я кажу, што я ўжо такую прайшоў падрыхтоўку яшчэ да семінарыі, што я вось ужо працаваў як міні-святар, скажам так, і мне гэта падабалася. І я толькі ведаў адно: мне трэба зараз закончыць семінарыю, прайсці гэты шлях фармацыі. І было шмат працы. У семінарыі мы сапраўды мелі вельмі мала часу на такія, можа, вось такія раздумы і магчымасці сумаваць аб нечым. Таму што быў расклад дня: малітва, навука на лекцыях, пасля навука індывідуальная і вельмі шмат працы. Калі папросту мы працавалі, у нас амаль што не было гэтага часу на такі адпачынак. Ну, маглі ўжо больш вольнага часу было ў святы ці ў нядзелю. Вось, і тады маглі так час, які там прызначаўся на навуку, неяк там выкарыстоўваць для нейкага адпачынку. Але вось нас вучыў, каб мы правільна час выкарыстоўвалі, асабліва святой памяці наш ксёндз-прафесар Тадэуш Вышынскі, выкладчык дагматыкі і музычнага спеву. Ён неаднойчы, ну, бо вядома, святары, якія там адміністрацыі ў семінарыі, яны пільнавалі парадку, і калі там быў, напрыклад, час навукі індывідуальны, трэба было быць у сваёй комнаце, вучыцца. Калі не было нікога за адміністрацыі, то за дысцыплінай маглі даглядаць і выкладчыкі. І вось памятаю эту сітуацыю, калі мы сядзелі ў комнаце, і ў час, калі трэба было вучыцца, мы пілі гарбатку. І зайшоў ксёндз-прафесар Тадэуш Вышынскі, зайшоў з вядром да нас, з пустым вядром. Ён нас не ругаў, нічого не казаў. Ён так нас запытаўся: «Слухайце, можа, вы маеце вольны час? Дайце мне, калі ласка». І так працягвае вядро. Ён быў вельмі працавіты. У яго быў такі распарадак, ён працаваў, што мог, рабіў, мы это ведалі. Канспекты для нас рыхтаваў, так і літургію прыгожа рыхтаваў. І вось яго час быў весь заняты. І ён так вось нас вучыў дысцыпліне, шукаючы вольны час у нас, бо яму не хапала. Вось гэта сабе запамятаў на ўсё жыццё. Вось пра гэты вольны час, што яго трэба выкарыстоўваць добра. Дыяканскае пасвячэнне добра памятаеце? Вам вы ведалі, калі гэта будзе? Ці там чакалі, ну калі, як гэта адбылося ў вашым выпадку? Ну, тут у мяне заўсёды з гэтымі пасвячэннямі так было, што я заўсёды чакаў. Бо я быў вельмі малады ў семінарыі, і семінарыю я скончыў, калі мне было 21 год. 21 год, так. Каб атрымаць дыяканскае пасвячэнне, трэба мець 23 гады, але біскуп можа даць дыспэнсу ад 1 года. То трэба было мець 22 гады. І мне прыйшлося вось лета і да снежня, так. Ад лета, як скончылі семінарыю, да снежня пачакаць, бо мне ў кастрычніку дзень нараджэння, калі спаўнялася 22 гады. І я яшчэ пасля семінарыі як клерык адбываў практыку у Брэсце. І чакаў на гэты час, калі прыйдзе момант дыяканскага пасвячэння. І чакаў гэта часу, але працы хапала зноў жа ў парафіі ў Брэсце, вельмі шмат працы. Я вёў катэхезу, працаваў з дзецьмі, з моладзю, вялікую школу для мяне. Вось зрабіў таксама пробашч у Брэсце, ксёндз Збігнев Каролік, яму вельмі удзячны, як ён паказаў чарговы вось такі этап і стыль працы ў касцёле каталіцкім. І таму я ўжо так чакаў дыяканскае пасвячэнне так спакойна. Я ведаў, што прыйдзе гэты момант і што я атрымаю. І гэта было у катедры у снежні з рук святой памяці кардынала Казіміра Свёнтка. Ваше адчуванне ў гэты момант? Вы былі самы шчаслівы чалавек на свеце? Дайце-ка здагадаюсь. Я быў шчаслівы, таму што я ішоў тым шляхам, які выбраў, і асягнуў чарговую ступень і атрымаў больш магчымасцяў, каб лепш
і актыўней працаваць у ўжо парафіях сярод людзей. Бо вядома, што клерык не ўсе можа функцыі выконваць, які можа выконваць д'якан. То есть гэта быў мой чарговы этап на шляху да святарства. І я быў рады, што я змагу сябе ўжо рэалізаваць лепш, больш, атрымаўшы вось гэтае пасвячэнне д'якана. Ну і далей святарства. Яшчэ да святарства мне было далёка, бо каб стаць святаром, трэба мець 25 год. А я маю толькі 22 гады яшчэ, калі стаў д'яканам. Трэба было неяк гэта выкрэсліваць іх адкуль. Ніяк не атрымлівалася. Вы спяшаліся. Так, і таму пасля д'яканскага пасвячэння я амаль 2 гады працаваў у парафіі ў Бабруйску як д'якан. Таксама вельмі цудоўны час маёй практыкі, майго прабывання. Вельмі удзячны за чарговую школу святарскага жыцця для ксяндза Романа Факсінскага, бо ён пробашчам быў у Бабруйску на той час. Вось. І прабыўшы там 2 гады ў Бабруйску, яшчэ д'яканам, я быў накіраваны на навучанне у каталіцкі універсітэт у Любліне, яшчэ будучы д'яканам. І калі я ўжо асягнуў 24 гады у кастрычніку, то мог атрымаць пасвячэнні ў снежні. Але навучанне, бо я вучыўся на праве кананічным, было вельмі складанае. І таму я не мог паспець нармальна падрыхтавацца да прыняцця пасвячэнняў, бо трэба было і сесію здаваць, бо это канец семестра. І таму былі адкладзеныя мае пасвячэнні, хоць мог, але 24 гады гэта з дыспенсыі біскупа. То есть, і таму мы дамовіліся з кардыналам, што я калі здам ужо сесію другую, то пасвячэнне будзе на вясну. І таму я яшчэ вось гэты год, 1 год прабыў як д'якан на навучанні ва універсітэце ў Любліне. І пасвячэнне адбылося ў чэрвені 1999 года. Вось. Гэта ўжо было цудоўна, гэта ўжо было прыгожа, бо я навучаўся у Любліне у групе святароў, то вось там крышку не хапала гэта, што ты не святар ужо. Там не было такой працы ўжо душпастырскай з людзьмі, з моладзю, там было больш навукі. Таму так бы, можа, так не заўважалася, але ўсё ж такі хацелася быць. Вот усе кругом яны святары, яны ідуць святую імшу цэлебраваць, там дзесьці збіраюцца разам, дзесьці у вольным часе маглі паехаць дзесьці ў нейкую пілігрымку, а я як д'якан мушу служыць, я ўжо хацеў быць таксама святаром. І калі прыняў пасвячэнні, таксама з рук святой памяці Казіміра кардынала Свёнтка, я быў шчаслівы, гэта быў цудоўны, прыгожы дзень. І пасвячэнне ў Мінску на наступны дзень, святая імша прыміцыйная у глыбокім, вось, святая імша наступная. Гэта было цудоўна, гэта было прыгожа. І далей яшчэ мне чакала 4 гады навучання ва універсітэце. Хацелася ўжо працаваць з людзьмі. Але зноў жа пан Бог так пакіраваў, што я меў магчымасць падчас навучання, што не мелі мае сябры святары, мець усе, што я пазнаёміўся са святаром, які родам з горада Глыбокае, але пасля вайны быў змушаны уцякаць, уцёк у Польшчу і там стаў святаром, і ён знаны як пробашч, які збудаваў касцёл і жыццё рэлігійнае ў Польшчы. Гэта горад Свіднік, недалёка ад Любліна. Гэта малады горад, які будаваўся ў часы камуністычнай Польшчы як горад без Бога. Там не мог быць касцёл. Там былі такія фабрыкі розныя металургічныя, там, здаецца, і зараз яшчэ ёсць фабрыка верталётаў. То есть там людзі з'язджалі з вёсак і будаваўся гэты горад. Такі горад работнікаў, і там была ідэя, каб не было касцёла, каб не было Бога. І вось гэты святар родам з Глыбокага, ксёндз Ян Грыневіч,
Ён працаваў у суседняй парафіі ў вёсцы, і ён арганізаваў парафію і жыццё рэлігійнае ў гэтым свідніку. Ягоным імем зараз названая вуліца, таксама, дзе знаходзіцца гэты касцёл. І ён быў знаёмы з маімі роднымі яшчэ за жыцця Злыбокага. І таму мне далі яго адрес, я з ім пазнаёміўся, ён ужо, праўда, быў на пенсіі, святар, але мяне ў гэтай парафіі вельмі добра прынялі, і я меў магчымасць там працаваць, дапамагаць у той парафіі яшчэ як д'якан год, і пасля падчас усяго навучання як святар. У мяне была вызначаная свая святая імша, калі я цэлебраваў, дапамагаў удзяляць святую камунію, спавядаў, это было вельмі там шмат, это была вялікая парафія, дзе там, здаецца, 30 000 парафій. Гэта як для Польшчы вельмі вялікая, бо там амаль што ўсе і да касцёла прыходзяць. А як рэкалекцыі, то ўсе да споведзі ідуць, то мы там не ведаю, там 50 магло святароў 3 дні спавядаць з раніцы да вечара падчас рэкалекцый, то я меў такую магчымасць быць у душпастарстве. Там таксама заўсёды вось і са святарамі, якія працавалі ў той парафіі, і з моладзю, з людзьмі была магчымасць вось жывога кантакту, што не толькі сядзеў у падручніках, але вось зранку у нядзелю мог выехаць і позна вечарам вярнуцца задаволены, што папрацаваў у парафіі. Так хутка бяжыць наш час, так цікава слухаць вось і павандраваць і у часе, і па вашай гісторыі. Вельмі ад вас сыходзіць такая радасная упэўненасць і праўда аб тым, што такое святарства, і што гэта праца, і гэта людзі, і гэта кантакты такія важныя. Поэтому попрошу вас, ведаеце, у нас цяпер такі складаны час, і можа нехта можа там губляць веру і думаць: пане Божа, чаму ты нас пакінуў, ці неяк сумнявацца ў наяўнасці пана Бога, ці ў тым, што ён праўдзівы. Дайце нам, калі ласка, такую параду простым людзям у гэтым сэнсе. Як быць заўжды верным, зразумелым, праўдзівым і крочыць такім прамым шляхам? Я вось зараз так кажу, распавядаю некаторыя рэчы, але таксама пры аказіі я нагадваю сабе некаторыя праўды. Кажу, што не было лёгка ў дзяцінстве, не было лёгка ў семінарыі, ну і не лёгка таксама і ў святарстве, ці там падчас навучання, ці ў працы. Бывае па-рознаму, але я ўпэўнены, што цяжкасці ўзмацняюць, калі добрая мэта. То цяжкасці, які ты перажываеш, узмацняюць. І я гэта таксама часта кажу і сабе, і людзям, што не заўсёды радуе тое, што ты толькі атрымліваеш. Маеш магчымасць узяць і мець. Большая радасць, калі ты гэта заваюеш. Калі ты пераможаш цяжкасць і тады атрымаеш праз перамогу гэтае дабро. Гэта вялікая тады радасць, што я маю, таму што я змагаўся, я пацеў, была цяжкасць, але я ішоў добру напрамку, я перамог. І таму я гэта маю. І я вось гэта і сабе зараз таксама узгадую, бо зараз нелёгка, і трэба сабе это часта ўзгадваць таксама. І яшчэ таксама у мяне ёсць вельмі знаёмы чалавек, ён пражывае зараз у Амерыцы, ён выехаў перад вайной яшчэ, ён як малады хлапец прымаў удзел яшчэ ў паўстанні варшаўскім у Варшаве, заслужаны ветэран, яму ўжо амаль 90 год, але ён яшчэ ў тым годзе паспеў прыехаць і быў у Ракаве, бо ягоная зямля гэта ў Ракаве, вось ён так лічыць. То я з ім недавно размаўляў праз тэлефон, і ён мне сказаў, што ксёндз, памятай, заўтра будзе лепей. Заўтра будзе лепей. Я згодны. І пан Бог дапаможа. І пан Бог дапаможа, так. Амен. Амен. Дзякую шчыра вам за размову, за ту радасць, якую я упэўнена таксама не толькі я адчула, але і все наши слухачы праз вас. Дзякую вам шчыра і развітваемся з вами, саступаем месца каму, я не ведаю каму. Добрага вечара. Дзякую. Всім добрага вечара. З панам Богом. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас пана Бога.